Мы бачым вельмі вялікую кепскую тэндэнцыю, што за любыя прыкметы праяўлення сваёй меркавання, тым больш любая тэма звязана з Украінай, яна атрымлівае вельмі рэзкую рэакцыю з боку ўладаў. Тое, што ўчора затрымалі вялікую колькасць суддзей, якраз гэта пацвярджае. І тое, што па 6 людзях былі складзены пратаколы, і ўжо асудзілі Максіма Віняўскага, якому далі 15 сутак, ідзе суд над Александром Макаевым, які таксама раней прыцягваўся за несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы. Таксама будуць судзіць Мікалая Коласа, затрыманая падчас чарнобыльскага шляху ў гэтым годзе. І там яшчэ застаецца Ольга Нікалайчык, не так даўно асуджаная па гэтым жа артыкуле, зразумела, з дастаткова кепскай перспектывай. І Евгена Батуру, актывісты, таксама будуць судзіць. І таксама ведаем, што склалі пратакол на Багінскую Ніну, але іх будуць судзіць з цэнтральнага раёна. Я першы раз сутыкаюся асабіста я з такой практыкай, калі суд адбываецца не ў будынку суду, а менавіта ў раусе цэнтральнага раёна. І тое, што мы чакалі, што будуць праблемы з пранікненнем. Часто в суд вельмі цяжка потрапіць на працэсы праз тое, што прыязджаюць супрацоўнікі міліцыі штатскім і не пускаюць кагосьці, блакуюць на калідоры. Тое, што мы бачым у раусе, то няма магчымасці нават зайсці ў сам будынак. Бо гэта настолькі парушэнне працэсуальных нормаў і прынцыпа адкрытасці адміністратыўнага працэса, настолькі нахабнае і відавочнае, што бачна, што гэта ўсё носіць вельмі фармальны характар і адбываецца больш па замове выканаўчай улады, а не справядлівы суд, ніяк гэта нельга назваць. І баюсь, што вынікі судоў будуць дастаткова сумныя.